Брэсцкая абласная дзіцячая бібліятэка – месца, дзе для самых маленькіх чытачоў адкрываюцца першыя старонкі сур'ёзных кніг. Акрамя айчынных аўтараў, у фондах багата кніг і замежных пісьменнікаў, у тым ліку і на мове арыгіналу. Сапраўднае свята, калі пісьменнік сам прыязджае ў госці. Благодаря поддержке Генерального консульства Республики Польша в Бресте мы имеем честь периодически принимать у себя в гостях современных известных польских писателей, среди которых Ивона Хмелевская, Гжегош Каздепке. А сегодня у нас в гостях Павел Беренсевич. Это писатель, это переводчик, который родился и вырос в Варшаве. Там же он живет и пишет для детей романы, стихи и рассказы. Павел Беренсевич – пісьменнік для дзяцей і юнацтва. Нарадзіўся і жыве ў Польшчы і пачаў пісаць пра тое, што яму блізка і вядома. Сёння яго кнігі перакладаюць на іншыя мовы, у тым ліку і на рускую. На думку аўтара, дзеці ва ўсім свеце дзеці, і яны размаўляюць на сваёй агульназразумелай дзіцячай мове. Dużo jeżdżę na takie spotkania autorskie w Polsce. Widzę, jak dzieci... На падобных сустрэчах у Польшы я бачыў, як дзеці рэагуюць. І тут таксама нешта падобнае. Увогуле дзеці паўсюль вельмі падобныя. Я намагаюся пісаць для маіх дзяцей, пра маіх дзяцей. А як я ўжо казаў, дзеці аднолькавыя. І я спадзяюся, што і тут мы таксама зразумеем адзін аднаго. Размова з госцем з Польшчы прайшла ў цёплай па-дзіцячаму лёгкай і жартаўлівай атмасферы, але ўзнімаліся разам з маленькімі слухачамі і вялікія пытанні пра любоў, сяброўства і жыццё. Але аўтар усё ж такі пазнаёміў сваю аўдыторыю з сакрэтамі апавяданняў. Што вырасце з гэтага дзіцяці? Маленькія чытачы бібліятэкі пазнаёміліся з гэтай кнігай польскага пісьменніка. У каждого своя жизнь. И, наверное, никто не догадался и не заметил, что это книга про историю одной огромной семьи. Там очень много проблем. Все вечно что-то ломают. Мальчик, когда был маленький, кинул папин телефон в кастрюлю с супом. Потом было рассказано, что сделал его папа, когда был маленьким, потом его дедушка, прадедушка и так далее. Павел Беренсевич пакінуў паўтульнаму добры бацькоўскі адбітак у сэрцах чытачоў. Ён паехаў далей, а яго кнігі засталіся для маленькіх і цікаўных. Вераніка Якавец, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».